Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с духом Твоим. Мужи галілейскія, чаму стаіце, углядаючыся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас у неба, прыйдзе гэтаксама, як вы бачылі яго узыходзячым на неба. Аллилуйя. Сёння перажываем урачыстасць у небаўшэсце Пана Езуса нашага Христа. Гэтая святая мша ахвяруецца ў інтэнцыі з просьбай да Бога аб збаўленні жыццёвечным Божай міласэрнасці для памерлых, для Рышарда Суднік, першы год пасля смерці, за памерлую Людмілу, за памерлых з радзіны Васілько Владзімір, Леакадзія, Зінаіда, Фёдор, Сергей, Віктор, Юнцевіч, Франц, Павел, за ўсіх памерлых з сем'яў Васілько і Калошыч. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Христе, змилуйся
помолимся. Усемогутный Боже, мы сёння з верою ушановуємо небошестя Твоего одинародного Сына, який усім нам подарував откуплення. Учини просим, каб мы, живучи на землі, заусёды узносили наши души до неба. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и водарцю едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги «Дзеяў апосталаў». Першую кнігу я напісаў Тэафіле пра ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які ўзнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апосталам, якіх выбраў, ды перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі у шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам елі, наказаў ім не адыходзіць з Єрусалема, але чакаць абяцанага айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаны праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраіля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай. Але прымеце моц Святога Духа, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Єрусалеме і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і ажно да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіць, вось два мужы сталі перад імі у белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану. Узнесся Бог под радостные вокличи. Узнесся Бог под радостные вокличи. Усе народы пляскайте в долони, радостным голосом ускликайте Богу. О грозный Пан наивысшейший, великий владар над усей землею. Узнесся Бог под радостные вокличи. Узнесся Бог под радостные вокличи, Пан при гуках труби. Спявайте Богу, спявайте, спявайте нашему владару, спявайте. Узнесся Бог под радостные вокличи. По владару сёй земли Бог, яму гімн заспявайте. Бог владарить над народами, Бог сядить на своим троне святых. Узнесся Бог под радостные вокличи. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, Бог Пана нашого Єсуса Христа, Отець слави,
даў вам духа мудрасці і адкрыцця ў пазнанні Яго і прасвятліў вочы сэрца вашага, каб вы ведалі, у чым надзея паклікання Ягонага, і якое багацце слаўнай спадчыны Ягонай для святых, і якая нязмерная веліч моцы Ягонай у нас, веруючых праз дзеянне магутнай сілы Ягонай, якую Ён выявіў у Хрысце, калі ўваскрасіў Яго з мёртвых і пасадзіў праваруць сябе на нябёсах, вышэй за ўсялякае княжанне, і ўладу, і сілу, і панаванне, і за ўсялякае імя, якое называюць не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым. І ўсё пакарыў пад ногі ягоныя, і паставіў яго панад усім галавою касцёла, які ёсць целам ягоным, паўнатою таго, хто напаўняе ўсё ва ўсім. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Алелуя, алелуя, алелуя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ідіть і навчайте всі народи, каже Пан, я з вами во всі дні, аж до скончення віку. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Закончение Святого Евангелия паводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У той час Езус з'явіўся 11 і сказаў ім: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелие всякому стварэнню. Хто поверить и охрестится, будет збавлены, а хто не поверить, будет осуджаны. Тым, хто поверить, будут спадарожнічаць такие знаки. У маё імя будут выгонять злых духов, будут размаўляць новыми мовами, змеяў руками брать будут, и калі штосьці атрутнае вып'юць, не зашкодзіць ім. На хворых будуць ускладаць руки, і яны выздаравеюць. І Пан Езус, пасля размовы з імі, узнёсся ў неба і сеў праваруч Бога. А яны пайшлі і паўсюль абвяшчалі Евангелле. Пан садзейнічаў ім і пацвярджаў слова знакамі, што яму спадарожнічалі. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогие у Христе, браты и сестры, святкуем урачыстасць унебаўшэсця Пана Езуса Христа. На 40-wy дзень пасля змёртвых паўстання, пасля многіх аб'яўленняў сваім вучням, Езус узыходзіць на неба, гэтым самым узносіць чалавечую натуру. Таксама паказвае нам, веруючым у Яго, дарогу і цэль, які мы павінны мець у сваім жыцці, што ўсе мы пакліканыя да неба, пакліканыя да святасці. Усе мы жывём на зямлі, каб пазнаць Божыя праўды, пазнаць Езуса Христа, пазнаць Бога, пазнаць добрую навіну, жыць паводле Божых прыказанняў
быть святыми и войти до неба. Jezus swoim uczniom dał nakaz, zapowiedź, testament. Идите, научайте, идите и обвещайте Евангелие всякому створению. Кто поверит и охристится, будет избавлены, а кто не поверит, будет осудженный. Мы поверили в Иисуса Христа. Мы приняли хрост, охрещенные. Живем по воле Божьих приказаний. Маем великую надею, веру, что отримаем избавление. Так само мы покликаны до того, как виконувати наказ Иисуса Христа, обвещать Евангелие, обвещать добрую новину всякому створению, всем нашим близким, знакомым, делиться этой великой радостью нашей веры, делиться доброю новиною. Как так само усе, кого мы сустракаем, усе, кого мы любим, увайшли так само до неба, были избавленными, отримали избавление. Дорогие, сегодня так само Богу дякуем за Его любовь, добрыню, что нам дає свои ласки, дає свои доброты, дає нам допомогу, как мы Его познавали, любили, как мы виконували Его заповеди, как мы у житті нашим робили добро, уникали зла. Иисус нас poučає, как мы были счастливыми. Пробывать у небе, да быть счастливыми. Мы за апостолами, особливо за апостолом Петром, при перемененні Пана Єсуса на горі Табор, можем повторять, добре нам тут быть. Коли мы близко Бога, коли мы близко Єсуса, нам завсёды добре быть с Єсусом. И нехай гэта Божая доброта, Божая радость, Божая любовь завсёды наполняе наше жыццё и наше сердце, и каб мы этой Божьей радостью завсёды умели делиться. Теперь вызнаем нашу веру. Веру одиного Бога, Отца всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, за Отца народженного, и радующими веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не нестворенного, одиносубного Отцу, праз якого усё сталося, и Он деля нас людей, деля нашего спавления, зашел с неба, и утелагився от Духа Святого, Девы Марии, и стался человеком, укрижованный так само за нас, при Понском Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес свободное Писание, и взошел на небо, садись проворочается, и снова придет в рай, судить живых и померных, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Анна и Животворцу, яки зайца и сына походить, якому разом с зайцом и сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял раз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крост, для отпущения грехов, и чекаю воскрешения помилуй, и життя вечного в будущем свете. Праз Иисуса Христа
які ўзышоў на неба і сядзіць праваруч Айца, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Молимся за святы касцёл, каб ён мужна абвяшчаў Божую праўду і указваў свету вечныя каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за місіянераў, каб яны абвяшчалі Христовае збаўленне ўсім народам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за народы, якія перажываюць канфлікты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто не разумее годнасці людскога цела, каб яны зразумелі, што яно прызначана для ўдзелу ў вечным жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто прыбывае здалёк ад сваёй сям'і, каб яны лучыліся з родамі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся ў інтэнцыі святой мшы, аб збаўленні жыцця вечнае, Божую міласэрнасць для памерлага Рышарда, суднік, першы год пасля яго смерці, для памерлай Людмілы, за памерлых з радзіны Васіліко, Уладзімір, Леакадія, Зінаіда, Фёдор, Сергей, Віктор, Юнцевіч Франц і Павел, за ўсіх памерлых сем'яў Васіліко і Калошыч. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнулі вечнага жыцця з Христом, у небаўшэсце, якога сёння святкуем, які з табою жыве і владарыць праз усе векі вечныя. Амен. Христос воскреслый, супокой принес нам, радость избавление душам с утешение. Кирие элейс. Околипьон небо стал, свет был жоне и слава, людям радость даровал, за яких життё отдал. Кирие элейс. Аллилуйя, аллилуйя. Пан принес избавление душам с утешение. Кирие элейс. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Няхай Пан Бог примя ахвяру з рук Твоих на прославление и хвала Ім'я Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Ойчас прадвечны, покорно складаем Табе гэтую ахвяру во урачыстасць у небаўшэсця Твайго Сына. Дазволь просім, каб праз гэты святы абмен дароў мы узнеслі наше сэрцы да неба праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Возносим их до Пана.
нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды ўсюды табе складалі пагадзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо Пан Езус, пераможца граху і смерці, узышоў сёння ў неба, як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. Ён пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, ён не пакінуў нас у нашай нягадолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашую надзею на тое, што мы, як члены яго містычнага цела, таксама увойдзем туды за ім, нашым галавою. Таму откупленное чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры.
Вещаем смерть Твою, о Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудоўнае воскресение в небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, наполненные Духом Яго Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з Найсвятейшай Паннай Богородицей Маріяй, со святым Юзефом яе абраннікам, со святымі апостолами Тваімі і славнымі мучаниками, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне, будь ласкавы мацаваць у веры любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх храшчэных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй душоў з гэтага свету, міласціва прымі владарства Тваё, дзе і мы спадзеемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Христа Пана наша, праз якога адорве свет усялякімі добротамі. Праз Христа з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки і вечныя. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмельваемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наши, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. От Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою.
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, как ты увайшел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
Пан каже, вось я з вами во все дні, аж до скончания веку. Аллилуйя. Молимся, всемогутный вечный Боже, Ты уже на земле даешь нам уделу небесных таемницах. Просим Тебе, наполни наше сердце тугою по небе, где наша человечая сутность пробывает с Тобою в Христе Иисусе, яки живей его одарить на веки вечные. Пан з вами. И с Духом Твоим. Яхай вас благословить Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покое Христа. Дякуем Пану Богу. Алле. Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, Нехай яго знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану и інших злых духов, якие на згубу душаў снують по свете. Помилуй наш Чудотворца, стал перчины оборонца, нам шествование покажи, край наш ответ обережи. Помилуй наш Чудотворца, стал перчины оборонца, нам шествование покажи, край наш ответ обережи. Помилуй наш Чудотворца, стал перчины оборонца, нам шествование покажи, край наш ответ обережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія пабожным євангельським жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа, Пана нашага. Аминь.